Свяці, освяти, супакой сэрца мне прынясі, прынясі перад веліччу Тваёй. Я схіляюся, Бог мой, спадзяюся я пачуць голас Твой перад веліччу Тваёй. Я схіляюся, Бог мой, спадзяюся я пачуць голас Твой. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Божа, наш Ойча, у першы чацвер месяца мы сабраліся разам, каб падзякаваць Табе за тое, што ў Тваім Сыне Ты з'яўляешся дарам святарства, кансэкраванага жыцця і кожнага паклікання. Адаруючы Езуса, найвышэйшага святара, мы хочам маліцца за святароў нашай парафіі, дыяцэзіі, нашай айчыны і ўсіх святароў ва ўсім свеце. Кожнае пакліканне — гэта дар Пана Бога. Сёння свету патрэбны знакі яго прысутнасці. Сёння таксама мы молімся, просячы аб святарскіх, законных і місійных пакліканнях. Няхай наша малітва будзе выразам шчырага клопату за свет, якому сёння асабліва патрэбныя верныя Богу і святыя святары. Пане і Божа наш, валадар неба і зямлі, дзякуем Табе за дар святарства і Эўхарыстыі, за ўсе святарскія пакліканні, за кожную святую імшу, якая цэлебруецца ў нашым касцёле, за абвешчанае святарамі Божае Слова і атрыманне Тваёй міласэрнасці ў святых сакраментах. Пане, праслаўляем імя Тваё святое, нізка схіляемся перад абліччам Тваім, каб прабываць у прысутнасці Тваёй. Праслаўляем Цябе за Тваю бязмежную любоў да кожнага чалавека. Ты так палюбіў нас, што не толькі пажадаў застацца Богам з намі, не толькі аддаў за нас сваё жыццё на дрэве крыжа, але і пакінуў нам сябе ў постаці хлеба. Верым, што Ты заўсёды прысутны ў гэтай белай гостыі. Пане Езу, стаім перад Табою, усведамляючы сваю абмежаванасць і грэшнасць. Аднак вера ў тое, што Ты, Бог магутны і блізкі, напаўняе нас радасцю сустрэчы з Табою. Пане і Божа наш, валадар неба і зямлі, найвышэйшы святар, Ты даверыў святарам найсвяцейшы сакрамент і скарб свайго стварэння. Пашлі свайму народу святых святароў, каб яны былі для яго апораю ў цяжкасцях і братамі ў патрэбе. Учыні, каб святарскія сэрцы, думкі і рукі заставаліся чыстымі, пакорнымі і заўсёды гатовымі да служэння. Няхай яны будуць адбіткам Твайго святога аблічча. Няхай застануцца вернымі Табе, Твайму касцёлу і свайму пакліканню да апошняга моманту свайго жыцця. Амэн. Будзем праслаўляць найвышэйшага святара словамі: Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Праслаўлены Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, які праз святара адпускаеш нам грахі і яднаеш нам з Айцом. Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, які асвячаеш нас і ўмацоўваеш веру сваім словам, абвешчаным святарамі. Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, асабліва за Эўхарыстыю, бо Тваё цела, узнятае на крыжы, гэта той самы хлеб, які Ты благаслаўляеш, ламаеш і даеш сваім вучням у памятную ноч Пасхі, кажучы: «Бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, бо праз паслугу святароў Ты даеш нам сябе цалкам. Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Пане Езу, кленчым перад Табою, прысутным пад постаццю хлеба, які ў руках святара падчас святой Імшы стаў Тваім Целам. Ці можа здзейсніцца пераўтварэнне хлеба ў Тваё Цела і віна ў Тваю Кроў без прысутнасці і паслугі святара? Ці можа адбыцца цуд гэтай перамены без Тваіх словаў, сказаных святаром? Не, гэта немагчыма. Як жа цудоўна і проста гаварыў святы Ян Віянэй пра святара. О, які ж вялікі святар! Калі б ён зразумеў гэтую сутнасць святарства да канца, то памёр бы, бо сам Бог яму паслухмяны, ён гаворыць два словы, і на яго голас наш Пан сыходзіць з неба і змяшчаецца ў малой гостыі. Пане, Ты даў нам святароў як распарадчыкаў сакраментаў, абвяшчальнікаў Божага Слова і праваднікоў на шлях нашага жыцця. Дзякуючы іх паслузе, Ты прысутнічаеш на алтарах свету і застаешся укрытым у табернакуле. Яны таксама з'яўляюцца знакамі Тваёй прысутнасці. Ты учыніў іх слугамі святых абрадаў і заданняў. Твая любоў дае нам усё, каб мы былі святымі і на гэтым шляху не стамляліся. Гэта з рук святароў Хрыстус у паўнаце свайго боства і чалавечнасці у постасці крохкай хостыі яднаецца з паўнатою нашай чалавечнасці, бо прымаем яго ў святой камуніі. Нам патрэбны святары, і Ты нам даеш іх. Без іх не здзяйснялася б Твая ахвяра на алтары, не абвяшчалася б Божае Слова, не ўдзяляліся б сакраменты. Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Прымі, о Езу, нашу ўдзячнасць за ўсе ласкі, асабліва за гэты бясцэнны дар Тваёй любові, за тое, што ўстанавіў найсвяцейшы сакрамент і сакрамент пасвячэння. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. За тое, што больш за 20 вякоў ахвяруешся штодзённа на кожным алтары праз паслугі Тваіх святароў. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. За тое, што прысутнічаеш няспынна ў кожным касцёле ва ўсім свеце. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. За тое, што паклікаў святароў да свайго вячэрніка, якім з'яўляецца Твой святы касцёл, і дазваляеш ім здзяйсняць Тваю святую ўладу. Дзеля служэння Божаму народу. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. За тое, што прымаеш нашыя пакланенні, выслухоўваеш нашыя просьбы і благаслаўляеш Твой народ. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце, падчас апошняй вячэры з Табою былі тыя, каго Ты сам паклікаў. Менавіта тады Ты ўстанавіў не толькі сакрамэнт Эўхарыстыі, але таксама і сакрамэнт пасвячэння. Гэтыя два сакрамэнты цесна звязаны паміж сабою, бо не было б Эўхарыстыі без святароў і святароў без Эўхарыстыі. Пане Езу, праз Тваю бясконцую любоў Ты дазваляеш нам кожны дзень прымаць Цябе жывога ў сваё сэрца. Святары — гэта пасрэднікі, дзякуючы якім гэта магчыма ажыццявіць. Божа, Ты клічаш здольных, але і робіш здольнымі пакліканых. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. У гэты першы чацвер месяца дзякуем Табе за кожнага святара, які адказаў на Тваё запрашэнне. Дзякуем Табе, Пане Езу, што яны сталі для нас праваднікамі ў гэтай зямной вандроўцы, што іхнімі рукамі ўдзяляюцца святыя сакрамэнты, без якіх мы не маглі б з Табою яднацца. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Дзякуем Табе, Пане Езу, што Ты дазволіў святарам быць сведкамі Тваёй любові, каб сваім жыццём яны давалі прыклад поўнага даверу Табе. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Дзякуем Табе, міласэрны Пане, за ўсіх святароў, законнікаў і законніц, якія праз розныя місіі служаць Табе. Вазьмі іх пад сваю апеку, каб яны вытрывалі ў гэтым нялёгкім, але вельмі прыгожым і патрэбным служэнні. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Пане Езу, Ты выбраў сваіх святароў з нас і выбраў іх, каб абвяшчаць Тваё Слова і дзейнічаць ад Твайго імя. За такі дар для Твайго Касцёла прымі нашу хвалу і падзяку. Напоўні іх агнём Тваёй любові, каб іх святарства выяўляла Тваю прысутнасць у Касцёле. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Малітва за Касцёл. Езу Хрысце, Касцёл святы – гэта Твая Божая справа. Учыні, каб паводле Тваёй волі быў ён адзіны, святы, каталіцкі, апостальскі і цалкам скіраваны да той дасканаласці, да якой Ты яго паклікаў. Дай Касцёлу пастаянную жыццяздольнасць і чуйную ўвагу да знакаў часу, каб ён умеў усё спазнаць і ўсё добрае захаваць у кожным часе і ва ўсіх абставінах. Учыні, каб сярод хрысціянаў любоў была галоўным прынцыпам, міласэрнасць асабліваю рысаю. Справядлівасць хлебам штодзённым, мужнасць у справах вернасцю, малітва адпачынкам, радасць узнагародаю. Просім Цябе, каб Тваё валадарства праўды і жыцця, святла і ласкі, справядлівасці, любові і спакою пашыралася і ўмацоўвалася з кожным днём. Амен. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Малітва за свят, каб яго апостальская праца прынесла як мага большы плён для ўсяго хрысціянства. Змілуйся, Божа, над ім, праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі і ўсіх святых, а таксама дазволь, Ойча Нябесны, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Малітва за біскупа. Пане Езу Хрысце, пастыр Касцёла, падтрымай сваім благаслаўленнем нашага арцыбіскупа Юзафа. Учыні, каб ён быў сапраўдным айцом дыяцэзіяльнай сям'і і прыкладам апостальскай адданасці. Удзялі яму духа мудрасці для плённага абвяшчэння Твайго слова і кіравання архідыяцэзіяй, які з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш праз усе вякі вечныя. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амен. Малітва за біскупаў. Збаўца свету, Езу Хрысце, які разаслаў па зямлі святых апосталаў, каб яны абвяшчалі Тваё вучэнне. Благаславі іх наступнікаў, біскупаў. Дай ім сілы для вытрымкі ў цярпеннях і пераадолення цяжкасцяў. Благаславі іх апостальскую працу, каб яна была плённай. Учыні, Божа, каб авечкі, якіх яны сцерагуць, былі вернымі Табе і ніколі не адышлі ад Цябе. Найсвяцейшая Панна Марыя і ўсе святыя, прасіце добрага Бога аб благаслаўленні і апецы для нашых біскупаў. Амен. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Малітва за пробашча. О Езу, Божы пастыр, які паклікаў апосталаў, каб зрабіць іх рыбакамі душаў. Ты паклікаў за сабою таксама нашага пробашча, ксяндза Ігара. Учыні яго сваім руплівым паслядоўнікам і слугою. Учыні таксама, каб ён падзяляў тваё жаданне паўсюднага адкуплення, дзеля якога ты аднаўляеш на алтарах сваю ахвяру. О Пане, ты жывеш вечна, каб заступацца за свой народ. Адкрый перад ім гарызонты святла праўды і любові, каб ён стаў соллю зямлі і святлом свету. Адары яго тваёю моцаю і дапамажы яму захаваць вернасць Богу і плённа працаваць дзеля яго хвалы. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Малітва за ўсё духавенства. Пане Езу Хрысце, Ты дзеля добра людзей устанавіў бачны касцёл з пастырамі, якія ім кіруюць, з прэзбітарамі і дыяканамі, якія цэлебруюць святыя сакраманты і абвяшчаюць Божае Слова, а таксама з законнікамі, якія на працягу свайго ахвярнага жыцця выпрошваюць ласкі для ўсяго свету. Благаславі нашых біскупаў, прэзбітараў, дыяканаў і законнікаў. Благаславі, калі ласка, усіх святароў, за якіх моліцца ў нашым касцёле апостальскі рух «Маргарытка», за біскупа ксяндза Антонія, ксяндза Ігара, ксяндза Дзмітрыя, ксяндза Юзафа, ксяндза Валерыя, ксяндза Віталія, ксяндза Адама, ксяндза Сяргея, ксяндза Рышарда, айца Аляксандра, сястру Марыю. Каб іх разважлівыя ўчынкі, святло іх навучання і агонь іх любові здабылі для Цябе ўсе душы, што могуць знайсці збаўленне толькі ў Тваім імені, які жывеш і валадарыш праз усе вякі вечныя. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амен. Малітва за біскупаў эмерытаў. Усемагутны і вечны Божа, Ты паклікаў работнікаў для свайго вінаградніка і заўсёды клапоцішся пра іх. Ты асабліва дбаеш пра сваіх выбраных слугаў на кожным этапе іх жыцця, каб суправаджаць да хвалы вечнай. Пане Езу Хрысце, дзякую арцыбіскупу эмерыту Тадэвушу Кандрусевічу за прыклад апостальскай руплівасці і за айцоўскую апеку дыяцэзіяльнай сям'і. Просім Цябе, заўсёды падтрымлівай яго сваім благаслаўленнем. Дай яму неабходную моц духа для пераадолення магчымых цяжкасцяў і выпрабаванняў, звязаных з пажылым узростам ці хваробаю. Просім таксама дару Духа Святога для далейшага плённага абвяшчэння Твайго Слова, бо ў служэнні Евангелію узрост не мае значэння. Няхай і надалей ён дзеліцца з намі мудрасцю, а сваім сведчаннем умацоўвае нашу веру і дапамагае ісці шляхам любові і еднасці, паказваючы кожнаму надзею на будучае ўваскрасенне. Амен. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Малітва за памерлых святароў. Божа, Ты паклікаў святароў да сваёй службы і ўчыніў іх пастырамі нашых душ. Пакорна даручаем Табе ўсіх памерлых святароў, якія вялі нас да Цябе, цэлебруючы святыя сакраманты, абвяшчаючы Божае Слова. Молімся аб Божай міласэрнасці для памерлых, папу эмерыта Бенедыкта XVI, кардынала Казіміра Свёнтка, манахаў, айцоў дамініканаў, якія ад пачатку існавання каталіцкага касцёла ў Стоўбцах служылі на гэтых землях дзеля нашага збаўлення. Дыяцэзіяльных святароў, якія працавалі ў парафію з 1833 до 1868 года, а затым у адроджанай парафіі з 1920 года. Святароў, якія абслугоўвалі жыхароў нашай парафіі ў навейшыя часы і зышлі з гэтага свету. Ксяндза Пятра Пупіна, ксяндза Люцыяна Хмялёўца, ксяндза Яраслава Зарацкага, ксяндза Рышарда Юніка, ксяндза Станіслава Салату, ксяндза Ежы Росіка, ксяндза Гжэгажа Каласоўскага і ўсіх памерлых святароў, якіх мы спаткалі на сваім жыццёвым шляху. Выслухай нашыя малітвы і дай ім вечнае шчасце ў небе разам з усімі святымі. Просім аб гэтым праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, Каралевы апосталаў. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Амэн. Малітва за місіянераў. Пане, Ты сказаў: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелле ўсякаму стварэнню». Молімся за тых, хто пакінуў свой дом, сям'ю, сяброў і пайшоў у свет, каб гаварыць і сведчыць пра Цябе. Дай ім, Пане, вялікую веру і такую любоў, каб людзі бачылі ў іх Тваю прысутнасць, каб яны ахвотна зносілі цяжкасці кожнага місійнага дня. Будзь для іх адпачынкам у стоме, надзеяй у роспачы, абаронаю перад памылкамі і ратункам ад падзенняў. Кіруй імі, Пане, узмацняй і асвячай святлом Духа Святога ва ўсялякай дзейнасці на карысць Твайго валадарства. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Малітва за літургічную службу алтара. Пане Езу Хрысце, паглядзі міласэрна на тых, каго Ты паклікаў выконваць розныя абавязкі пры Тваім алтары. Адорвай іх шчодрасцю дароў, неабходных для годнага служэння ў святыні Тваёй. Дай ім ласку жывой веры і любові, каб думкі іх былі засяроджаны на даручанай ім місіі, а сэрцы іх былі аддадзены Табе. Учыні, каб яны імкнуліся да еднасці з Табою у слове Евангелля, у Эўхарыстыі і ў бліжніх. Падтрымлівай іх сваімі ласкамі, каб, рупліва служачы Богу і людзям пры алтары Тваім, яны развівалі сваё жыццё ў Богу і ішлі шляхам збаўлення. Просім, каб яны былі сумленнымі людзьмі, руплівымі ў вучобе і працы, высакароднымі ў паводзінах і вернымі паслядоўнікамі Хрыста, паводле дэвізу міністрантаў: «Валадар намі Хрысце, заўсёды і ўсюды». Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Малітва аб святарскіх і законных пакліканнях. Пане Езу, спрадвечны святар Новага Запавету, запалі сэрцы маладых людзей полымем Тваёй любові. Учыні, каб яны, цалкам Табе адданыя, прысвяцілі сябе евангельскаму служэнню у свеце, якому так патрэбна навяртанне. Няхай іх руплівасць прывядзе ўсіх да Твайго любячага сэрца. Укладзі сваё слова ў іх вусны і сваю любоў у іх сэрцы, каб яны неслі добрую навіну убогім і аздараўленне тым, хто страціў надзею. Захавай іх, Пане, ад усялякага зла. Няхай яны не паддаюцца спакусам гэтага свету, а ахвотна кіруюцца Тваімі запаведзямі, прыносяць благаслаўлёны плён веры, надзеі і любові. Марыя, наша Маці, апякунка святарскіх і законных пакліканняў, Ты верна слухаеш слова жыцця. Давяраем Твайму матчынаму сэрцу тых, хто прагне служыць Твайму Сыну. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Малітва за семінарыстаў і іх выкладчыкаў. Даручаем Табе, Пане, нашых семінарыстаў, просячы для іх неабходных дароў Духа Святога. Дай ім духоўныя і фізічныя сілы, каб падчас фармацыі яны ўмацаваліся ў сваім пакліканні. Пане Езу, у гэты асаблівы час дапамажы ім напоўніцца Тваім словам і ласкаю, каб у будучыні яны верна служылі Табе. Падтрымай таксама іх выхавацеляў і выкладчыкаў, каб яны, адораныя ласкаю мудрасці і умеласці, належным чынам суправаджалі семінарыстаў на шляху чалавечай, духоўнай, інтэлектуальнай і пастырскай фармацыі. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Малітва аб вытрываласці ў пакліканні. Мілы Збаўца, Ты сказаў сваім вучням, што без Тваёй дапамогі яны не здолеюць выканаць свайго паклікання. Просім Цябе, улі ў сэрцы пакліканых сваю любоў і моц, каб з Тваёй дапамогаю яны вытрывалі пры сэрцы Тваім да канца жыцця. Найсвяцейшая Панна Марыя, Ты па-мацярынску клапоцішся пра ўсіх пакліканых, барані іх ад небяспекі, якая можа пагражаць іх душы і целу. Дай ім гарачую любоў да Хрыста, каб яны, прыпадобніўшыся да Твайго Сына, цалкам ажыццявілі прагненне Яго боскага сэрца. Амен. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Літанія да Хрыста, Святара і Ахвяры. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца, адзіны Божа, змілуйся над намі. Езу, святар навекі, змілуйся над намі. Езу, якога Бог назваў святаром на ўзор Мельхізадэка, змілуйся над намі. Езу, святар, якога Бог намасціў Духам Святым і моцаю, змілуйся над намі. Езу, святар вялікі, змілуйся над намі. Езу, святар, з людзей узяты, змілуйся над намі. Езу, святар, для людзей устаноўлены, змілуйся над намі. Езу, святар, годны большай пашаны, чым меў Майсей, змілуйся над намі. Езу, святар сапраўднай святыні, змілуйся над намі. Езу, святар будучага багацця, змілуйся над намі. Езу, святар святы, нявінны і беззаганны, змілуйся над намі. Езу, святар верны, змілуйся над намі. Езу, святар міласэрны, змілуйся над намі. Езу, святар дабрадзейны, змілуйся над намі. Езу, святар, які палае адданасцю Богу і людзям, змілуйся над намі. Езу, святар, навекі дасканалы, Змілуйся над намі. Езу Святар, які ўзышоў на неба, змілуйся над намі. Езу Святар, які сядзіць праваруч велічы на вышынях, змілуйся над намі. Езу Святар, які заступаецца за нас перад абліччам Бога, змілуйся над намі. Езу Святар, які адкрыў нам шлях жывы і новы, змілуйся над намі. Езу Святар, які ўмілаваў нас і абмыў ад грахоў крывёю сваёю, змілуйся над намі. Езу Святар, які сябе самога аддаў як ахвяру і гостыю для Бога, змілуйся над намі. Езу, ахвяра Бога і людзей, змілуйся над намі. Езу, ахвяра святая, змілуйся над намі. Езу, ахвяра беззаганная, змілуйся над намі. Езу, ахвяра, прынятая Богам, змілуйся над намі. Езу, ахвяра прабачэння, змілуйся над намі. Езу, ахвяра ўрачыстая, змілуйся над намі. Езу, ахвяра хвалы, змілуйся над намі. Езу, ахвяра спакою, змілуйся над намі. Езу, ахвяра ўміласціўлення, змілуйся над намі. Езу, ахвяра збаўлення, змілуйся над намі. Езу, ахвяра, у якой мы пакладаем давер і можам смела звяртацца да Бога, змілуйся над намі. Езу, ахвяра, якая дваіх адным учыніла, змілуйся над намі. Езу, ахвяра ад заснавання свету ахвяраваная, змілуйся над намі. Езу, ахвяра жывая праз усе вякі, будзь да нас літасцівы, даруй нам, Пане Езу. Будзь да нас літасцівы, выслухай нас, Езу. Ад зла ўсялякага выбаў нас, Езу. Ад безразважнага прыходу на службу касцёлу выбаў нас, Езу. Ад граху святатацтва выбаў нас, Езу. Ад духу нястрыманасці выбаў нас, Езу. Ад пагоні за грашыма выбаў нас, Езу. Ад усялякай хцівасці выбаў нас, Езу. Ад неадпаведнага выкарыстання касцёльнай маёмасці выбаў нас, Езу. Ад захопленасці светам і яго пыхаю выбаў нас, Езу. Ад нягоднай цэлебрацыі святых сакрамантаў выбаў нас, Езу. Праз адвечнае святарства Тваё выбаў нас, Езу. Праз святое намашчэнне боскасці, моцаю якой Бог Айцец учыніў Цябе святаром, выбаў нас, Езу. Праз Твой дух святарскі выбаў нас, Езу. Праз служэнне Тваё, якім на зямлі Ты Айца свайго ўславіў, выбаў нас, Езу. Праз крывавую ахвяру, якую Ты склаў з сябе на крыжы, выбаў нас, Езу. Праз тую ж ахвяру, якая штодзённа на алтары аднаўляецца, выбаў нас, Езу. Праз боскую ўладу, якую Ты, адзіны і небачны святар, выконваеш праз сваіх святароў, выбаў нас, Езу. Захавай усіх слугаў касцёла ў святой пабожнасці. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Напоўні іх духам святарства Твайго. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб вусны святароў захоўвалі веды. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Пашлі на жніво сваё работнікаў нязломных. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Перамяні слугаў сваіх у паходні палаючыя. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Абудзі пастыраў адпаведнай сэрцу Твайму. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб усе святары былі бездакорнымі і беззаганнымі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб усе, хто ўбачыць слугаў алтара, Пана ўшанавалі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб яны складалі Табе ахвяры справядліва. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Ты святар і ахвяра. Учыні, каб праз іх распаўсюдзілася хвала найсвяцейшага сакраманту. Цябе просім, выслухай нас. Молімся. Божа, асвячальнік і апякун свайго Касцёла, абудзі ў ім праз Духа Твайго годных і верных распарадчыкаў святых таямніцаў, каб праз іх служэнне і прыклад пры Тваёй дапамозе народ хрысціянскі ішоў шляхам збаўлення. Божа, Ты загадаў вучняў, каб калі яны маліліся і пасцілі, выбраць Паўлу і Барнабу для справы, якую Ты для іх прызначыў. Будзь цяпер са сваім Касцёлам, што трывае на малітве, і ўкажы тых, каго Ты выбраў для сваёй службы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба. І дапамажы тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца першая святла — хрост Езуса ў Іардане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіну нашу, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца другая святла. Езус аб'яўляе сябе на вяселлі ў Кане Галілейскай. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, спрадвеку, цяпер і заўсёды, на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, моліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя: абвяшчэнне валадарства Божага і заклік да навяртання. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, Захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая святла перамянення на гары Табор. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе Душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая — устанаўленне Эўхарыстыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Малітва святога Бернарда. Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим, и от усялякай злой пригоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступница наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятаю, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здарылася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча. Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся, да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Малітва да Маці Божай Суцяшэння. О Маці Божая Суцяшэння, Марыя, суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы, суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртанне і спакой сумлення. Суцяшай, о Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела, выпрасі для іх здароўе, бо Ты аздараўленне хворых. Суцяшай убогіх і ўдоваў, бедных сіратаў, атуляй іх сваёю чулаю мацярынскаю апекай. Суцяшай, о Марыя, смуткуючых, плачучых, несправядліва пакрыўджаных і няшчасных. Суцяшай тых, хто ў роспачы, вытры ім слёзы, якімі яны заліваюцца, бо Ты найлепшая Маці наша. Суцяшай выгнаннікаў і бедных вандроўнікаў, якія, туляючыся ў далёкіх чужых краінах, вымушаны шукаць заробку, каб выжыць. Наймілейшая Маці Суцяшэння, суцяшай і атуляй канаючых, а найбольш суцяшай душы, церпячыя ў чыстцы. Няхай Тваю нястомную апеку і суцяшэнне спазнаюць усе, хто Цябе ўшаноўвае і просіць. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Амен.